Вітанки, сябры! Сёння у нас анонс новага выпуска «Бярозкі». Давайте хутенька яго расчыняць. Ага, вось ён, новы выпуск. Давайте пагартаем старонкі і паглядзім, што ўнутры. Працягваем рубрыку про спорт. Тут вы зможаце даведацца пра фехтаванне. Вось паглядзіце на выдатныя малюнкі нашага аўтара. Сакрэты сямейнага шчасця па-беларуску. Тут вы даведаецеся пра беларускія традыцыі ў сямейным быту. Абавязкова пачытайце. Наш журналіст Міхась Мурза узяў інтэрв'ю ў крабавых прыгод. Магчыма, вы бачылі яе ў тык-току. Гэта выдатна неверагодную дзяўчынку. Абавязкова чытайце эксклюзіўнае інтэрв'ю на старонках часопіса. А яшчэ вас чакае эксклюзіўны гістарычны экскурс у жыццё жанчыны з 3 імёнамі. Не буду раскрываць падрабязнасці, абавязкова паглядзіце. Цікавае школьнае даследаванне, куды ўкладвалі грошы паспяховыя людзі ў часы ВКЛ і сёння. Такое будзе цікава, я думаю, усім аматарам фінансаў і грошаў, кім з'яўляемся мы з вамі. Таму абавязкова чытайце. Звяртаю увагу на прыгожыя малюначкі нашага пазаштатнага аўтара. Вось паглядзіце яшчэ прыгожыя аловачкам зробленыя. Каціны джаз на драўляных палках. Гэта напісаў не самы таленавіты, але таксама супрацоўнік нашай рэдакцыі. Я лічу, што гэта адно з найлепшых рэпартажаў, што друкавалася на старонках Бярозкі. Абавязкова дачытванне. І працягваем рубрыку «Экалогія», дзе мы расказваем пра экалагічныя вандроўкі, куды вы можаце накіравацца з Мінску у абласныя гарады. Тэкст. І апошняе знаёмства з новым аўтарам. У нас новы аўтар, новы паэт. Абавязкова чытайце, натхняйцеся яго паэзіяй. І вось тут вас чакае конкурс даследчых работ. Што за яны на старонках. Все, сябры, буду рады бачыць вас на старонках нашага часопіса. Набывайце, купляйце, чытайце, узмацняйце свае веды і будзем чакаць вас. Пакуль.